Посвятить не будзе кому. Ой-ой-ой, як добро зашло. Саня, стриж. Фруктиков тебе полезно для здоровья. Это да, это да. Это я с тобой сгоден. Фруктиков мне полезно. После вчерашней процедурки. Ой, дякую, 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 сябры. Ён нават не бачыць. Я просто подарок. Я не заўважыў нават. Слушай, я нават не заўважыў. Ой, ёлки-палки, паспяшыў. Дякую вялікае за вазу з фруктамі, сябры.